Прывітанне, сябры! У гэтым відэа я пакажу, як апрацоўваць замову ў панелі кіравання прадаўца. Мы разбяром, як адкрыць замову, як праверыць яе звесткі, як стварыць дастаўку, што рабіць з кодам адсочвання, што рабіць, калі коду адсочвання няма. І чым адрозніваецца статус замовы ад статусу дастаўкі. Пачнем з адкрыцця замовы. Каб адкрыць і перайсці да асноўных звестак замовы, трэба пстрыкаць кнопку «Прагляд». Звярніце ўвагу, што для гэтага не трэба націскаць кнопку «Выканаць». Кнопка «Прагляд» адкрывае саму замову і яе асноўныя звесткі, а кнопка «Выканаць» звязаная са зменай статусу замовы і не адкрывае яе для нармальнай праверкі і апрацоўкі. Таму першы крок заўсёды прагляд. Пасля адкрыцця замовы спачатку варта азнаёміцца з асноўнымі звесткамі. Па-першае, якія менавіта тавары былі замоўленыя, а па-другое, адрас, куды гэтыя тавары будзеце адпраўляць. Звярніце ўвагу, што калі вы адпраўляеце тавары з кодам адсочвання, і без кода адсочвання сцэнары вашы наступныя крокі будуць адрознівацца. Звярніце ўвагу на поле заўвагі да замовы. Праз гэтае поле вы можаце камунікаваць з пакупніком. Вы можаце напісаць яму прывітальныя словы, уласна кажучы, што прывітанне, мы адправім вашу замову праз 2 дні. Калі вы адпраўляеце без коду адсочвання, то тут вы можаце напісаць таксама, што «Вітаю, дзякуй вялікі за замову, яна была адпраўлена сёння». Такім чынам вы дадаеце заўвагу кліенту і ён атрымлівае на пошту ваше паведамленне. Калі вы хочаце пакінуць заўвагу для сябе, то такая функцыя таксама ёсць, апавяшчэнне не прыходзіць тады пакупніку. Але пстрыкайце заўвага кліенту, калі вы хочаце адправіць паведамленне кліенту, каб ён яго атрымаў на пошту. Калі ж вы адпраўляеце тавары з кодам адсочвання, то наступны крок будзе стварыць новую дастаўку. Пры стварэнні дастаўкі вельмі важна выбраць пазіцыі, якія вы адпраўляеце. Гэта абавязковы крок, таму што калі ў вас некалькі тавараў, вы можаце адпраўляць іх партыямі. Напрыклад, з вашай крамы сёння вы адпраўляеце 2 кнігі, а заўтра з вашага складу ці іншай кропкі вы хочаце адправіць 3-ю. Таму вы можаце падзяліць дастаўку на часткі. У нашым выпадку мы адпраўляем усё разам. Таму усе птушачкі ставім і далей неабходна падаць інфармацыю для адсочвання пакупніку. Акрамя стандартных службаў, якія вы тут можаце знайсці, ёсць і іншыя. Вы можаце дадаць сваю. Неабходна падаць нумар для адсочвання, назву службы, напрыклад, так, і спасылку для адсочвання, па якой пакупнік зможа сачыць за тым, дзе ягоны тавар цяпер знаходзіцца. Звярніце ўвагу, што гэта не паўнавартасная інтэграцыя са службай дастаўкі, а проста вы даеце нумар для адсочвання і спасылку, па якой пакупнік можа глядзець. То бок, калі вы тут змяняеце нешта, у самой вашай службе, у вашым профілі паштовым службы нічога не змяняецца. Гэта вы проста даеце пакупніку інфармацыю. Пакуль мы працуем так. Значыцца, вы можаце падаць таксама і напісаць паведамленне. Вітаем. Вашыя кніжкі адпраўлены. Дзякуем. Так.
і паставіць птушачку, апавясціць кліента пра дэталі дастаўкі, каб гэтая ўся інфармацыя прыйшла пакупніку на паштовую скрыню. Мы настойліва раім гэта рабіць, таму што не ўсе пакупнікі зарэгістраваныя на платформе, і не ўсе могуць увайсці ў свой профіль і паглядзець, што там з іх замовай адбываецца. Таму няхай на скрыню ім таксама прыходзіць такая важная інфармацыя. Пасля гэтага нам трэба выбраць статус дастаўкі. У нашым выпадку гэта ў дарозе, то бок мы ўжо адправілі. І націскаем «Стварыць дастаўку». Праверылі яшчэ разок. Да, усё правільна. Вось, новае адпраўленне паспяхова створана. Вось такі ліст атрымае зараз пакупнік. У ім ён убачыць, што замова адпраўленая, убачыць наш каментар і спасылку, па якой ён можа адсачыць, дзе ягоныя тавары знаходзяцца. І вось прайшло ўжо некалькі дзён, наше адпраўленне дайшло да пакупніка, і мы можам змяніць статус. Мы можам паставіць, напрыклад, гатова для атрымання, калі у нейкім пункце выдачы, напрыклад, чакаюць на пакупніка тавары, але у нашым выпадку служба дастаўкі ўжо зрабіла гэтае апавяшчэнне пакупніку. Адпаведна, мы можам проста выбраць статус «Дастаўлена». Такім чынам абіраем статус «Дастаўлена» і абнаўляем дастаўку. Вось такі ліст атрымаў толькі што пакупнік, што ягонае адпраўленне было яму дастаўлена, і ўнізе ён павінен пацвердзіць, што атрымаў сапраўды тавары ад вас. Асобна важна разумець, што статус замовы і статус дастаўкі гэта рознае. Бачыце, статус дастаўкі ў нас стаіць «Дастаўлена», то бок тавары ўжо дайшлі да пакупніка. У нас была толькі адна дастаўка, то бок яны ўжо ўсе, якія павінны былі быць у межах гэтай замовы, былі дастаўлены пакупніку, і адпаведна мы цяпер можам абнавіць статус самой замовы. Статус замовы абіраем «Выкананая». Так? Вось, такім чынам статус замовы паказвае, на якім этапе знаходзіцца сама замова ў краме, а статус дастаўкі паказвае, дзе знаходзяцца нашы тавары, што з нашымі таварамі адбываецца. Такім чынам змяняем статус замовы на «Выканана», і цяпер пасля гэтага вам будуць пералічаны грошы на ваш профіль. І вось памятаеце, у самым пачатку відэа тут была магчымасць паставіць птушачку. Яна акурат і адзначае замову выкананай. Такім чынам, каб апрацаваць на камароўцы замову, трэба спачатку яе праглядзець, азнаёміцца з асноўнымі звесткамі. Калі вы працуеце без кода адсочвання, то пакідайце пакупніку заўвагі. Калі вы працуеце з кодам адсочвання, то ствараеце дастаўку. Вы таксама можаце у любым месцы пакідаць заўвагі пакупніку. Нават калі замова збіраецца яшчэ, вы там збіраеце гэтыя тавары ці пакуеце іх, вы ўжо таксама можаце змяніць статус дастаўкі на «Апрацоўваецца». Калі ўсе тавары ўжо дастаўлены, абавязкова адзначайце статус дастаўкі таксама як «Дастаўлена». І потым адзначайце ўсю замову выкананай. То бок не забывайце і статус дастаўкі, і статус замовы. Гэта вельмі важна. Дзякуй вялікі за ўвагу. Паспяховых вам продажаў.